Нашаму тэлеканалу змяншаюць фінансаванне амаль у 2 разы. Гэта вынікае з дакументу план супрацы ў галіне развіцця на 2024 году, які апублікавала Міністэрства замежных справаў Польшчы. Сёлета на працу Белсату пастанавілі вылучыць 40 мільёнаў злотых, што складае прыкладна 10 мільёнаў долараў США. Адпаведны дакумент падпісаў міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі. Паводле дырэктаркі тэлеканалу Агнешкі Рымашэўскай-Гузы, такое скарачэнне бюджэту, цытата, «вельмі небяспечна і дэ-факта азначае ліквідацыю каналу». Пры гэтым спадарня Рамашэўскай-Гузы адзначыла, што не выключае, што асобная крыніца фінансавання можа быць прызначана для расейскамоўнай рэдакцыі «Вось так». Дакумент польскага МЗС мае 62 старонкі, і з яго вынікае, што акрамя падтрымання беларускай грамадзянскай супольнасці ў 2024 годзе прыярытэтам для Варшавы будзе таксама дапамога украінскім інстытутам і украінскаму грамадству, падтрыманне Грузіі і Малдовы, 6 краінаў Афрыкі і 6 краінаў Блізкага ўсходу. Хаця фінансавае падтрыманне Белсату скарацілася, яно па-ранейшаму застаецца самым вялікім сярод іншых праектаў, згаданых у дакуменце. Белсат – першы незалежны тэлеканал у Беларусі. Мы пачалі трансляцыю 10 снежня 2007 года у Міжнародны дзень правоў чалавека. Цяпер Белсат – гэта дзясяткі праграмаў, сярод якіх і студыя Белсат. Гэта некалькі сотняў работнікаў і мільёны гледачоў ува ўсім свеце, але перадусім у Беларусі. І ўжо цяпер са мной у студыі намеснік дырэктара Белсату Алексей Дзікавіцкі. Спер, Алексей, добрый вечар. Добрый вечар. Сітуацыя такая, якую маем, як ацэньваеце? Я вельмі спадзяюся, што гэта вось гэты дакумент, пра который была гаворка ў сюжэце, што акрамя сродкаў, прызначаных, дэклараваных у гэтым дакуменце, што знойдуцца яшчэ іншыя сродкі, таму што тая сума, пра которую была гаворка, яна, канешне, абсалютна недастатковая дзеля таго, каб Белсат існаваў у тым аб'ёме, у якім існуе цяпер, а галоўнае, каб развіваўся, бо калі нехта глядзіць нас ад самога пачатку, то лёгка заўважыць, што няма года, каб Белсат устаяў на месцы, скажем так. Мы весь час ідзем наперад. А дзеля гэта, канешне, патрэбныя сродкі. Вы кажаце пра тое, што магчымы будуць таксама іншыя сродкі. Наколькі рэальна іх знайсці, ці сапраўды пры умове, што яны будуць знойдзены, Белсат зможа далей развівацца такімі ж крокамі наперад ісці? Вельмі спадзяюся, што знойдуцца, па-першае, а па-другое, што развівацца будзе, калі яны знойдуцца, гэта несумненна. Ці знойдуцца гэтыя сродкі, я перакананы, што знойдуцца, але, так сказаць, у якім аб'ёме, я думаю, што мы будзем размаўляць пра гэта ў бліжэйшыя дні, пачынаючы ад наступнага тыдня, таму што тое, што мы маем, гэта дэкларацыя Міністэрства замежных спраў. Не дэкларацыя, толькі ўжо падпісаная папера, але пры гэтым мы яшчэ не мелі, на жаль, наўпроставых афіцыйных размоваў з Міністэрствам замежных спраў, але яшчэ нагадаю, што Белсат, канешне, пераважна, найвялікшая частка нашага бюджэту гэта сродкі Міністэрства замежных спраў, але ёсць таксама і іншыя донары, которые падтрымліваюць нашае тэлебачанне, і вось жа я таксама вельмі спадзяюся, што нам удасца паразмаўляць з імі і пераканаць іх, каб яны таксама зменшылі свой уклад у адзінае незалежнае тэлебачанне. Калі ўсё ж такі сітуацыя застанецца такой, што мы будзем мець вызначанае ў гэтым дакуменце МЗС фінансаванне, ці гэта пагражае звальненнем супрацоўнікам тэлеканалу? На жаль, тэлебачанне гэта дарагая справа, і калі камусьці можа падавацца, калі глядзець на саму лічбу, камусьці можа падавацца, што это вялізная колькасць грошай. Гэта не малыя грошы, так. Но мы робім тэлебачанне, як Белсат, вельмі танна ў параўнанні, дапусцім, нават з польскімі тэлевізійнымі станцыямі, не кажучы ўжо пра расійскія ці беларускія прапагандысцкія рупары, куды ўкладаецца вялізная колькасць сродкаў. Так што, калі так застанецца, як цяпер, а я практычна веру ў то, што так не будзе, то скарачэнні, канешне, непазбежныя, у тым ліку і праграмаў. Так, акурат, скарачэнне праграмаў – гэта другое пытанне, бо мы працуем не проста для таго, каб працаваць, а для гледачоў. Што для гледача можа змяніцца?
Я спадзяюся, што у горшы бок нічога не зменіцца. Магчыма, калі сапраўды сродкаў будзе менш, магчыма, трэба будзе пераглядзець нейкія фарматы. Ну, заўсёды можна нешта зрабіць танней, допустим. Але вельмі часта ў тэлебачанні гэта азначае ніжэйшую якасць. Все-таки тэлебачанне ёсць пэўным стандартам, і калі камусьці можа падавацца, што сядзець у старым шведры перад тэлефонам і мець такую карцінку, альбо так, як сидзім цяпер мы ў студыі, што няма розніцы, розніца ёсць. Эстэтычны бок, бок якасці карцінкі, бок якасці змантаванай інфармацыі, падачы інфармацыі. Гэта ўсё вельмі істотна. Так што можна нешта спрасціць, але я спадзяюся, што наадварот, замест спрашчэння будзе палепшэнне. І, натуральна, прапаганда хоча вельмі танчыць на нашых касцях, але існуе Белсат 16 гадоў. Ці гэта самы горшы крызіс, які быў за гэты час? Не, гэта не самы горшы крызіс. Нас ужо зачынялі ў 2017 годзе, скараціўшы, маючы такі намер скараціць фінансаванне хіба ў 5 ці 6 разоў. Былі сітуацыі, калі, допустим, у часе беларускай рэвалюцыі у нас не было магчымасці вяшчаць з прафесійнай студыі, бо яна акурат была на рамонце. Это быў вельмі цяжкі перыяд, калі мы вяшчалі практычна з памяшкання ньюсруму у вельмі складаных тэхнічных умовах шмат дзён. Ну, яшчэ я памятаю, што гадоў 8 таму каля будынку, дзе месцілася тады рэдакцыя Белсату, знайшлі 300-кілаграмовую бомбу часоў Другой сусветнай вайны, которая не выбухнула. Ну, так што я могу сказаць, што калі б тады своечасова яе сапёры, значыць, там не вывезлі, знешкодзілі і не знешкодзілі, то увогуле Белсата магло б не быць. Але Белсат ёсць, і, значыць, ніякая бомба не можа спыніць наша існаванне. І далей працуем у першую чаргу заставайцеся з Белсатам. Для нашых гледачоў. Дзякую за гэтую размову. Алексей Дзікавіцкі, намеснік дырэктара Белсату.